Вітаю усіх, з вами Ілля і канал Чарт Падаван. Сёння, як звычайна, паглядзім, што адбываецца на рынках і пашукаем гандлёвыя магчымасці на надыходзячы тыдзень. Як звычайна, я жадаў бы пачаць з навін, якія на мінулым тыдні адбыліся, але на гэтым тыдні я не заўважыў нічога інтарэснага, што я жадаю распавесці. Таму спачатку я раскажу пра лэйаут. Перад намі два таймфреймы. Справа тыднёвы стратэгічны, злева дзённы тактычны. Унізе акно комба MACD, SMA плюс MACD. Чорная лінія MACD. Аранжавая лінія гэта сігнальная лінія MACD. Гістаграма SMA. Зялёныя слупкі растуць, чырвоныя слупкі падаюць. З гэтым усё проста. Цяпер асноўны графік. Дзве злізгальныя сярэднія. Павольная і хуткая. Хуткая з перыядам 13, павольная з перыядам 22. Таксама ёсць канал на адлегласці 3 ATR ад павольнай злізгальнай сярэдняй. Чорная лінія канал 3 ATR. Таксама я маю 3 колеры для свечак. Чырвоны, сіні і зялёны. Сіні нічога не забараняюць. Чырвоны забараняюць купляць, зялёны забараняе прадаваць. Што я яшчэ не сказаў? Гэта імпульсная сістэма Элдара. Хто жадае, можа ім інтэрнэт пашукаць. І апошняе, пад зонай каштоўнасці я зразумею зону, заключоную паміж дзвюма злізгальнымі сярэднімі. У гэтай зоне я спадзяюся, што актыў справядліва ацэнён, і гэта добрая магчымасць для пакупак ODE або для продажы, або для закрыцця сделак. Так, цяпер з горам пополам пойдзем далей, і цяпер мы перайдзем к першаму графіку. Першы графік гэта еўра-долар. На тыднёвым графіку мы бачым узыходзячы тренд. Апошняя свечка чырвоная, забараняюць нам пакупаць, і цана знаходзіцца ў зоне каштоўнасці, што вельмі добра, але варта чакаць нямнога далей. Калі MACD будзе каля нуля, тады будзе зручна купляць, таму чакаем і пойдзем да наступнага графіка. S&P 500. Гэты тыдзень быў не лепшы, але быў рост. Што можна казаць? Пасля гэтай аб'явы, што будуць тарыфы 100% на кітайскія тавары, рынок нямнога забеспакоены, і таму варта чакаць, што Трамп забярэ свае словы назад і далей будзе рост. А пакуль гэтага не адбудзецца, будзе напружанасць. І таму я буду чакаць і нічога не рабіць. Што датычыцца тэхнічнага аналіза, тыднёвы графік паказвае узыходзячы тренд. Цана знаходзіцца вышэй зоны каштоўнасці, што дорага для пакупак. І няма ніякіх паттернаў для продаж, таму ідзем далей. NASDAQ
аналагічная сітуацыя. Узыходзячы тренд на тыднёвым графіку, вышэй зоны каштоўнасці дорага для пакупак, свечка сіняя, і вышэй зоны каштоўнасці на дзённым графіку. Таксама ідзем далей. DAX, нямецкі індекс. Тут адбываецца нешта другое. Можна заўважаць, што тут узыходзячы тренд, але дагэтуль было знойдзена дывергенцыя тут, і гэта дывергенцыя можа яшчэ адпрацаваць, на мой погляд. Таму што мы бачым? Мы бачым ложны прабой. Ой, не знаю, как это по-беларуску. ChatGPT Exact вельмі павольна. Лжывае прабіццё. Не ведаю, якая верная тэрміналогія будзе па-беларуску для трейдинга. Паспрабуем лжывае прабіццё. І цана потым адышла назад. І цяпер яна знаходзіцца крыху вышэй за зону каштоўнасці. Таму, на мой погляд, гэта добрая магчымасць для продажаў. Тыднёвы графік дазваляе прадаваць. На дзённым графіку цана крыху ніжэй за зону каштоўнасці. Лепей было бы прадаць 24 140 где-то здесь. Таму я памечу на наступным тыдні бачыць гэты графік. Да. Што яшчэ тут можна заўважаць? Я спадзяюся, нічога. Пойдзем далей. Гонконг. Узыходзячы тренд на тыдзённым графіку. Свечка сіняя, крыху вышэй за зону каштоўнасці. На дзённым графіку ніжэй крыху за зону каштоўнасці. Выглядае як зручная магчымасць для пакупкі. Па цане 25 500, напрыклад. Можна глядзець на наступным тыдні, што здесь будзе адбывацца. Таму пойдзем далей. Японія. Здесь узыходзячы тренд. Я не разумею, чаму пасля навін Трампа здесь усё лепей выглядае. Але цяпер гэта вельмі дорага. Знаходзіцца калі канала 3ATR. Таму пакупаць вельмі дорага, што на тыднёвым, што на дзённым графіку. Таму няма ніякіх сігналаў. Пропускаем. Біткоін. По біткоіну вельмі інтарэсная сітуацыя. Гэта адбываецца ўжо некалькі тыдняў. І сягоння будзе, на мой погляд, заключны тыдзень, калі гэты сігнал сфарміруецца. Я ўжо паказваў, што гэта дывергенцыя вельмі відавочная і цудоўная, як у кнізе. І калі гэта цана закрыецца ніжэй гэтай лініі 108 000, тады гэта відавочны сігнал для продажаў. І таму я буду чакаць, што біткоін пойдзе ўніз. І на гэтым
моменце будзе крипта зима или або виандера або окей, ich kann nicht. Ich kann. Я не магу размаўляць, але спрабую далей. Таму здесь няма пакупак. Чырвоны колер забараняюць пакупкі. Хаця гэта танна на абодвух таймфреймах, але гэта небяспечна. Таму я думаю, што гэта зручна для продажаў, калі цана будзе, калі на наступным тыдні, я думаю, гэта злізгальнае сярэдняе будзе ніжэй і будзе цудоўная магчымасць, калі па 100 008 примерно можна адкрыць кароткую пазіцыю, але гэта для людзей, якія умеюць трымаць кароткія пазіцыі вельмі кароткі тэрмін, і таму не рэкамендую, але можна спрабаваць таксама шарціць біткоін. Пойдзем далей. На эфірум таксама сітуацыя напамінае біткоін. Можна сказаць, што яшчэ узыходзячы тренд, але на індыкатары MACD можна заўважыць, што чорная лінія перасякаецца з сігнальнай лініяй, таму гэта апасна і нейкі час будзе карэкцыя. Таму пакупаць, калі здесь будзе сіняя або зялёная свечка, не лепшая ідзея. Таму просто пераходзім да наступнага графіка. Золата. Узыходзячы тренд. Калі ўсё неспакойна ў міры, гэты актыў расце, што адбываецца ў гэты час. Таму вельмі дорага на тыднёвым і дзённым графіку. Продажаў няма, там просто наступны графік. Наступны графік срэбра. Срэбра таксама узыходзячы тренд, вельмі дорага на абодвух графіках. Нічога не робім, ідзем далей. Медзь. Медзь, цяжка сказаць, гэта узыходзячы тренд, в прынцыпе, але апошні час гэта невідавочна. Зараз можна казаць, што хуткае злізгальнае сярэдняе вышэй, чым павольнае. Гэта узыходзячы тренд. Цана на тыднёвым графіку крыху вышэй, чым зона каштоўнасцей, і на дзённым графіку каля зоны каштоўнасці. Таксама няма ніякіх сігналаў, ні пакупак, ні продаж. Ідзем далей. Палладіум. Палладіум выстрелил вверх, и цяпер очень дорого. Узыходзячы тренд на тыднёвым графіку. Таксама няма якіх сігналаў. Пераходзім до наступнага. Прыродны газ. На тыднёвым графіку можна замеціць сыходны тренд, і на MACD можна заўважыць таксама, што сігнальная лінія перасякае лінію MACD, і гэта можа сігнал для узыходзячага тренда, пачынання узыходнага тренда. Таму можна памеціць, як па-беларуску памеціць,
пазначыць. Там можна пазначыць на наступны тыдзень. Для назірання. Цяпер наступны графік. Нафта. Нафта зыходны тренд. Вельмі танна на абодвух графіках, што на тыднёвым, што на дзённым. Але пакупаць яшчэ рана. Трэба чакаць, калі будзе зялёны ці сіні колер. Сігналаў на пакупку таксама ніякіх няма. Таму пойдзем да наступнага графіка. Кава, робуста. Здесь яшчэ не ўзыходны тренд, але будзе, я спадзяюся. І крыху даражэй, чым зона каштоўнасці цана на тыднёвым графіку. На дзённым графіку таксама крыху вышэй зоны каштоўнасці. Ніякіх інтарэсных паттернаў не бачна. Пойдзем далей. Кава арабіка. Узыходзячы тренд. Здесь відавочна. Дзве злізгальныя сярэднія ўжо перасекліся. Цяпер цана вышэй зоны каштоўнасці на тыднёвым графіку, вышэй зоны каштоўнасці на дзённым графіку. Ніякіх паттернаў на продажу няма. Хто трымае, можна трымаць далей. Я чакаю 440 цану для закрыцця гэтай пазіцыі прыблізна, або 430. Тэст гэтай цаны таксама. Здесь магчымы два сцэнарыя. Першы гэта тэст 430 і адскок уніз. Тады варта закрываць у гэтым дыяпазоне между 430-410 прыблізна. А калі будзе прабой гэтага ўраўня, тады варта чакаць далей. Какава. Кава падае далей. Сыходны тренд. Вельмі танна на абодвух таймфреймах. Але яшчэ рана для пакупак. Таму ніякіх сігналаў няма, чакаем далей. Apple. Узыходзячы тренд. Крыху даражэй. Не крыху, дарагавата вышэй зоны каштоўнасці на тыднёвым графіку. Крыху вышэй зоны каштоўнасці на дзённым графіку. Продажаў няма, пакупак няма, ідзем далей. Amazon. Чырвоныя свечкі на абодвух графіках. Танна, але гэта пачатак сходзячага тренду або карэкцыі. MACD яшчэ не каля нуля, таму гэта варта чакаць. Таксама пакупак няма, продажаў няма, ідзем далей. Alphabet, ён жа Google, узыходзячы тренд. Усё добра, вельмі дорага на тыднёвым, дарагавата на дзённым. Ніякіх пакупак і продажаў няма, ідзем далей. Nvidia, узыходзячы тренд. Таксама дорага на тыднёвым графіку. Я купіў па гэтай цане калісьці у пачатку гэтага года і чакаю далей. Для пакупак зараз крыху дорага, таму пакупак няма.
продажаў няма, ідзем далей. Microsoft. Узаходзячы тренд, крыху дорага на тыднёвым графіку, окей на дзённым, але можна заўважыць, што было перасячэнне MACD і сігнальнай лініі, таму варта чакаць, калі лінія MACD будзе каля 7 або ніжэй, можа і нуля коснуцца, таму рана для пакупак. Tesla. Узаходзячы тренд, дорага на тыднёвым графіку, крыху дорага на дзённым. Нічога не робім, пакупак і продажаў няма, ідзем далей. Мета. Па мета інтарэсная сітуацыя, тым, што гэта карэкцыя можа хутка скончыцца. І калі на гэтым тыдні, на наступным тыдні будзе сіні колер або зялёны, і пры гэтым цана застаецца ў гэтым дыяпазоне 715-720, гэта можа быць добрай пакупкай. Але я чакаю таксама, што адработае гэта дывергенцыя і цана дойдзе примерно да 600. Гэта найверагоднейшы сцэнарый, але таксама гэта дывергенцыя можа хутка скончыцца і цана пойдзе расці далей. Таксама будзем назіраць. IBM. Узаходзячы тренд, дорага на тыднёвым, крыху дарагавата на дзённым. Дывергенцыі няма, хто трымае, тот трымае, нічога не робім, ідзем далей. Autodesk. Я зачыніў калісьці гэтую 2 тыдні таму зачыніў, таму што гэта выглядае як дывергенцыя. Я не пазначыў, але трэба пазначыць, на мой погляд. Яна адбылася здесь. І трэба чакаць, што цана можа пайсці да 250 ОД. Таму я закрыў пазіцыю і буду чакаць, каб купляць где-то ў гэтым дыяпазоне. На данный момант свечка красная, забараняе пакупаць, хаця знаходзіцца ў зоне каштоўнасці і на дзённым графікі таксама танна, ніжэй зоны каштоўнасці, але трэба чакаць. Coca-Cola. Заходзячы тренд, сігнальная лінія MACD яшчэ не перасекліся, таму можна чакаць, і на дзённым графікі ўжо дарагавата, таму продажаў няма, пакупак няма, ідзем далей. Procter & Gamble. Сыходны тренд, вельмі танна на тыднёвым графіку, добрая цана на дзённым графіку. Можна пазначыць у ліст назірання на наступны тыдзень, таму што у цяперашні час выглядае добра. Што я маю на ўвазе, што здесь выглядае як типічная дивергенцыя на нядзельным графікі, таму гэта можа быць добрая магчымасць. Я думаю, што гэта выглядае вельмі добра. На тыднёвым графіку бачна дивергенцыя SMA і MACD. Цена пратэсціравала гэтую цану 150, але адскочыла і закрепілася вышэй. Гэта можа быць пачатак узыходзячага тренду. І на дзённым графіку бачна, што лінія MACD перасякаецца сігнальнай лініяй MACD. Я думаю, гэта выдатная сітуацыя.
Таксама крыху раней была дывергенцыя на дзённым графіку, якая не адыграла вельмі добра. Здесь наступны попытка. Наступная попытка. ChatGPT перакладае вельмі павольна. Наступная спроба для адскоку. Окей. First Solar. Узыходзячы тренд. Дорага на тыднёвым графіку сіняя свечка, крыху дарагавата на дзённым. Пакупак няма, продажаў няма, ідзем далей. JP Morgan Chase. Узыходзячы тренд, але цана ўжо ў зоны каштоўнасці. Свечка чырвоная, забараняюць пакупаць, хаця танна на дзённым графіку, але можна заўважыць, што на тыднёвым графіку MACD перасекаецца сігнальнай лініі. Гэта значыць, што можна чакаць, што MACD пойдзе ніжэй, таму гэта рана для пакупак. Pfizer не зразумела, што здесь адбываецца. На данный момант неясна. Але цана знаходіцца ніжэй зоны каштоўнасці, свечка красная. На дзённым графіку цана таксама крыху ніжэй зоны каштоўнасці, танна, але варта чакаць сіняй або зялёнай свечцы, таму пойдзем далей. Oracle. Узыходзячы тренд, вельмі дорага на тыднёвым графіку, окей на дзённым, але покупак няма, продажаў няма. Cisco. Узыходзячы тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, продажаў няма, покупак няма, ідзем далей. AT&T Telecom. Выглядае як змена тренду. Было перасячэнне MACD сігнальнай лініі, таму варта чакаць сіняй свечцы або зялёнай. Можна добавить для назірання, але я думаю, гэта яшчэ рана для пакупак на наступным тыдні. Altria. Другі тэлеком з США. Здесь выглядае вельмі прыемна. Узыходзячы тренд, дарагавата на нядзельным, танна на дзённым, тыднёвая. Але здесь адбываецца таксама перасячэнне MACD і сігнальнай лініі, таму пакупак няма, продажаў няма, чакаем. Netflix. По Netflix таксама можна чакаць яшчэ крыху ніжэй лінію MACD на тыднёвым графіку, хаця цана знаходіцца ў зоны каштоўнасці на тыднёвым графіку і крыху ніжэй на дзённым. Калі хтосьці фанат Netflix і жадае купляць гэтыя акцыі, на дадзены момант гэта зручная сітуацыя. Пойдзем далей. Walt Disney. Сыходны тренд. Танна на абодвух таймфреймах, але колер чырвоны, забараняюць пакупаць, таму продажаў няма, пакупак няма. Nestlé. Спазніліся з пакупкай Nestlé. Я ждаў, але не даждаўся. Пропусціў зручны момент. Цяпер вельмі дорага на тыднёвым, вельмі дорага на дзённым, продажаў няма, пакупак няма, ідзем далей. Airbus. Узыходзячы тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, ніякіх інтарэсных паттернаў не бачна. Ідзем далей. Rheinmetall. Гэта сапраўды інтарэсная сітуацыя.
Ryan Metal, бе- я не могу сказать, что бенефіцыяр войны России з Украінай, але вельмі много інвестыцыяў. Таксама у Германии вельмі много разговораў пра абарону, калі Россия захоча напасці на Еўропу, таму Rheinmetall рос як на дрыжах, але апошні час что-то здарылася. Я не чытаў навіны, чаму гэта здарылася. Тэхнічна выглядае, што проста дорага і людзі зафіксавалі прыбыль. І гэта можа быць таксама добрая магчымасць для нас в наступных тыднях. Што мы бачым? Адбылося перасячэнне MACD сігнальнай лініі. MACD пачала падаць. І адбылася нейкая карэкцыя. Гэтая карэкцыя можа прабыць яшчэ некалькі тыдняў. І зараз вельмі танна на дзённым графіку, танна на тыднёвым. І трэба дадаць да ліста назірання на наступны тыдзень. Я думаю, гэтая пагроза з вайной Расіі з Еўропай будзе яшчэ некалькі лет. Калі мы паглядзім на вайну ў краіне, то цяжка сказаць, калі яна скончыцца. І ніхто, нельзя казаць ніхто, много людзей не думалі, што гэта адбудзецца ў 22 годзе, але гэта адбылося. І калі Расія нападзе на Еўропу, я не магу казаць, што Еўропа зможа абараніцца хутка. Маё пачуцце гаворыць, што калі гэта адбудзецца, Еўропа будзе ў ступары. Таму Rheinmetall і другія абаронныя прамысловасці будуць расці, на мой погляд, яшчэ некалькі лет, але трэба сачыць за абстаноўкай, што адбудзецца у краіне і што адбываецца ў Еўропе. Далей, Hensoldt. Аднолькавая сітуацыя, узыходзячы тренд, падзенні, танна на абодвух графіках, можна дадаць у ліст назірання. SAP таксама, але здаецца, што гэта будзе некалькі тыдняў, таму што было вельмі дорага і трэба чакаць. SAP няма пакупак, няма продажаў, там наступны графік. ThyssenKrupp, заходзячы тренд, дорага на нядзельным, а на тыднёвым, окей на дзённым, але дорага, таму наступны графік. Siemens, заходзячы тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, пакупак няма, продажаў няма, наступны графік. Siemens Energy, заходзячы тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакупак, продажаў няма, наступны графік. SML, заходзячы тренд, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Я буду чакаць, калі будзе адскок ніжэй, если адбудзецца. А на гэты момант вельмі дорага, таму далей. SAP, заходзячы тренд, адбылася дывергенцыя некалькі тыдняў таму. Зараз танна на тыднёвым графіку, сіні колер, і танна на дзённым графіку. Калі хто жадае, можа купляць. Я купіў 2 тыдні таму. Буду трымаць гэтую пазіцыю далей. Infineon Technologies.
сыходзячы тренд танна на тыднёвым, танна на дзённым. Няма ніякай прыгожай дывергенцыі, таму пойдзем далей. Ад'ен сыходзячы тренд, цана ў зоне цэннасці на тыднёвым і на дзённым, але складана казаць, што рост адбудзецца далей, таму пойдзем да наступнага графіку. ST Microelectronic, узыходзячы тренд, крыху дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, пакупак няма, продажаў няма, ідзем далей. B-Semiconductor, узыходзячы тренд, вельмі дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, дывергенцыі нет, пакупак продажаў няма, пойдзем далей. Amadeus IT, заходзячы тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але ніякіх сігналаў на разварот яшчэ няма, таму пойдзем далей. Quantic Group таксама пачынаецца заходзячы тренд, танна, але трэба чакаць, таму пойдзем да наступнага графіка. Prosus, узыходзячы тренд, дорага на тыднёвым графіку, танна на дзённым, продажаў пакупак няма, ідзем далей. Ашеба Boys, я купіў гэту акцыю крыху раней, трэба было дзесьці тут купляць па 35, напрыклад, але трымаю далей. Зараз яшчэ не ўзыходзячы тренд, але можа казаць, што ён разварочваецца. MACD перасеклася сігнальнай лініі, і таксама цана знаходзіцца вышэй зоны каштоўнасці, і на дзённым таксама цана вышэй зоны каштоўнасці. Пакупак няма, продажаў няма, ідзем далей. Hermes. Яшчэ сыходзячы тренд, цана знаходзіцца ў зоне каштоўнасці, трэба было на гэтай дывергенцыі купляць, але гэта было менш чым 20%, таму я не купляў, калі падзенне менш чым 20%, я не жадаю дакупляць. І зараз гэты тренд можа зламіцца сыходзячы, таму што MACD перасекаецца з сігнальнай лініяй MACD, і на дзённым ужо крыху даражэй, чым зона каштоўнасці. Пакупак няма, продажаў няма, ідзем далей. Heineken на тыднёвым графіку можа чакаць, што завяршаецца сыходзячы тренд, ужо дорага на дзённым графіку, і таксама здесь была дывергенцыя, можна было купіць на пачатку гэтага тыдня, і ўжо было б лепей. Але зараз пакупак няма, продажаў няма, пойдзем далей. British American Tobacco, узыходзячы тренд, можна заўважаць нейкі пін-бар, хаця лінія MACD яшчэ высока, можна чакаць яшчэ крыху карэкцыю, таму рана для пакупак, але можна пазначыць у ліст назірання, калі ў канцы наступнага тыдня будзе сіні або зялёны колер, і цана застанецца дзе-то ў гэтым дыяпазоне. Deutsche Börse, заходны тренд, тут трэба думаць ужо о дакупляцеле. Сіні колер дазваляе купляць на тыднёвым, вельмі танна, але MACD падае ніжэй, сігнальная лінія яшчэ не перасекла лінію MACD. На дзённым графіку можа адбыцца дывергенцыя, можна пазначыць гэты момент, што калі будзе адскок ад гэтага
уровня, 220 приблизно, где-то можа адбыцца ў сераду. Тады будзе добры момент для дакупцы. Па гэтаму пазначым і пойдзем далей. Саланда, зыходны тренд. На тыднёвым знаходзіцца цана ў зоне каштоўнасці, у дзённым крыху ніжэй. Добры для пакупак. Я дакупляў ужо, яшчэ пака не трэба. Таму хто жадае, можа на наступным тыдні пазначыць у ліст назірання і сачыць, калі свечка будзе дазваляць на дзённым графіку, можна купляць. CD Projekt, узыходзячы тренд, адбылася карэкцыя, на мой погляд. Крыху дорага на тыднёвым графіку, окей на дзённым графіку. Можна таксама пазначыць на пакупку. У прынцыпе, гэта добры тренд. Гейм-девелопер. Таму разработчык гульняў трэба таксама казаць па-беларуску. Яны зрабілі Ведьмак, калі я не памыляюся. І, у прынцыпе, гэта добрая кампанія. Таму можна пазначыць і сачыць. Taiwan Semiconductor, TSMC, узыходзячы тренд, вельмі дорага на тыднёвым графіку, крыху дарагавата на дзённым. Я чакаю карэкцыі, таму што на дзённым графіку перасякліся MACD і сігнальная лінія. І таму пакупак няма, продажаў няма, чакаем. Sony Corporation, узыходзячы тренд. На тыднёвым крыху дорага, на дзённым окей. Пакупак няма, продажаў няма, паттернаў таксама не бачана. Ідзем далей. Nintendo, узыходзячы тренд. Танна на абодвух графіках, але чакаем гэтую карэкцыю. Тады можна будзе купляць, але не зараз. Vodafone, узыходзячы тренд. Дорага на тыднёвым графіку, дарагавата на дзённым, пакупак няма, продажаў няма, ідзем далей. Nokia. Па Nokia і хабы... господи. Я купляў дважды. І цяпер мае сэнс зачыніць гэтую пазіцыю. На наступным тыдні будзе адчёт. Добра ведаць, як будзе па-беларуску адчёт. Справаздача. Толькі раз на Ютубе розныя справаздачы абсуждаліся, але гэтае слова не трапіла у мяне. На наступным тыдні адбудзецца справаздача па Nokia. Па гэтаму гэта можа быць сюрпрыз. Таму акцыя можа ляцець вышэй, можа і ніжэй. Але што трэба зразумець, што вайна ў краіне паказала, што апошні час вельмі многа дронаў, і усяго ў тэлекамунікацыях, хто робіць добрае абсталяванне і абарудаванне, гэта 3 буйныя кампаніі. Гэта Huawei, Ericsson і Nokia. Таму можна падумаць, што на абарончы сектар Nokia і Ericsson могуць получыць вельмі добрыя заказы. Шукаем адпаведнае слово. Заказы. Окей. Адпаведныя заказы.
Таму Nokia таксама можа яшчэ вышэй выстральнуць. Але на гэты момент вельмі дорага на абодвух таймфреймах. І я хачу пазначыць ліст назірання. Наступны тыдзень гэта добрыя ўраўні для закрыцця пазіцыі. Яны ўжо ў добрым плюсе. Таму некалі трэба зачыняць пазіцыі і фіксаваць прыбыль. І перад справаздачай гэта можа быць добры момент, каб не іграць у латарэю, будзе справаздача аб даходах добрай або не. І на гэтай тыдні справаздача была у Ericsson, таму ён добра вырас. І усе чакаюць, што калі Ericsson добра вырас, Nokia будзе таксама маць добрую справаздачу о даходах. Таму і Nokia вырасла на чаканні, хаця справаздача яшчэ не адбылося. Па Ericsson сітуацыя выглядае таксама добра. Таксама я разважаю, трэба фіксаваць прыбыль. Или трэба чакаць далей. Пака я чакаю далей. Гэта яшчэ не гістарычны максімум. Таму па Ericsson гэта выглядае, што ёсць яшчэ куды расці. Таксама гэта не максімум па Nokia, таму можна назіраць і чакаць дальнейшы рост. Вельмі много акцый. Я, як заўжды, стаміўся размаўляць па-беларуску. Таму, наверное, наступныя акцыі я буду рабіць моўчкі. Можа, штосьці каментаваць. Я спадзяюся, што маё веданне будзе паляпшацца з кожным стрымам. Наступны графік аўтазона. Узыходзячы тренд, карэкцыя, мы сядзі высока, таму скіп. Наступны графік. Наступны графік узыходзячы, пакупак продажаў няма. Наступны графік. Танна, але яшчэ рана. Наступны графік. Чакаем яшчэ падзення. Таксама наступны графік. Дорага, дывергенцыі не видно. Наступны. Зыходны. Танна, але чакаем. Компас груп. Зыходзячы. Танна, але рана. Чырвоны колер. Заходзячы тренд крыху дорага. Танна, але скіп. Пакупак і продажаў няма. Sage Group. Sage Group інтарэсная сітуацыя. Можна А чаму я не купляў на гэтым тыдні? Таму што гэта ўжо на гэтым тыдні не было зручнай сітуацыі. Але на наступным тыдні каля 13 выглядае як добрая пакупка. Трэба пазначыць. Tesco PLC узыходзячы дорага. DSV сыходны танна, дарагавата. Тут не супер прыгожа, таму што па OSMA, да і тут не было гэтай прабой і адскок дывергенцыі. Таксама нічога не видно добрага. Таксама трэба чакаць. Здесь отбывается, нельзя сказать, что добрая ситуация, нельзя сказать, что окей, пропускаем. Boston Scientific
адбылася карэкцыя. Танна на тыднёвым, крыху дорага ўжо на дзённым. Можна пазначыць. Выглядае як добрая магчымасць для пакупкі. Можа быць на тыдні. Чекпоинт. Заходзячы тренд. Танна. Можа быць адскок, але трэба чакаць. SME Group. SME Group, кстати, выглядае сама добра. Наступны тыдзень. F5. Наступны графік. Fox Corporation. Так само нічога. Fortinet. Так само нічога тут. Тут просто дорага. Тут танна, але рана. Так само дывергенцыя. Яшчэ раз тэстую гэту цану, але трэба чакаць. T-Mobile. Танна. Заходны тренд. Трэба чакаць. United Airlines. Узыходзячы, крыху дорага. Трэба чакаць. Я думаю, яшчэ адбудзецца гэтая дывергенцыя. Калі хто сачыць за новасцямі у ЗША, из-за шатдауна цяпер большія чэргі ў аэрапартах. Трэба прыйсці за 5-6 гадзін, каб ляцець. Таму гэта выглядае странна, што акцыі будуць расці. Я думаю, хаця гэта можа ніяк не влиять. Ніяк не уплывае на United Airlines, але інпрынцып должно уплываць. Vion LTD. Таксама карэкцыя трэба чакаць. VF Corporation. Сама нічога не магу казаць. Дорага. Дорага. Танна, але трэба чакаць. Да, трэба чакаць. Нічога па Белерут. Фьючер танна. Можа дзесьці здесь праз 3 тыдні адбудзецца дывергенцыя, трэба чакаць. MIPS таксама трэба чакаць. Танна, але трэба чакаць. Quilter. Дорага. Beardsley. Крыху дорага. Здесь будзе якая-то коррекция. Рано. Alstom узыходзячы. Крыху дорага. Нема ні продаж, ні покупок. 3 Group. Дороговато на обозвух. Erste Group. Відбувається корекція. Треба чекати. AP Moller. Здесь, магчыма, уже адбылася коррекция. Крыху дорого. Здесь можа адбыцца дывергенцыя, трэба пазначыць. Адсюль дасюль. Можа прыблізна падаць.
Таму рано покупаць. Unilever крыху дорага на тыднёвым, на дзённым вельмі дорага. M2 Aero. Узыходзячы тренд. Таксама карэкцыя па MACD, трэба чакаць. Russia Holding вельмі дорага. Продажу покупак няма. Байлойс Holding. Узыходзячы тренд. Трэба чакаць карэкцыю MACD. Аэропорт Цюріха таксама трэба чакаць карэкцыю. Alaska Airlines. Аляска падает в адрозненні ад United Airlines. Танна, але трэба чакаць. Bristol Myers. Заходзячы тренд. На дзённым можна заўважаць дывергенцыю. Заўважаць націск. Што я гавору. Здесь ситуация выглядае шыкоўна. Але я ўжо купіў. Таму выкупляць я не буду, але можна пазначыць. ЦХ Робінсон дорага на тыднёвым, дывергенцыі няма, ідзем далей. Clorox. Я ўжо купіў, але трэба чакаць далей. Нічога пакуль не адбываецца. Kinder Morgan. Таксама незразумела, што адбываецца. Lumen Technology дорага на абодвух. Продажу покупак няма. ServiceNow. Незразумела, што здесь. Просто ідзем далей. Trip. Узыходзячы тренд. Выглядае окей. Окей на тыднёвым. Танна на дзённым. Можа яшчэ быць карэкцыя крыху, а можа і не быць. Таму можна пазначыць і сачыць на наступным тыдні. Цева узыходзячы дорага на тыднёвым. Окей. Танна на дзённым, але дорага. Tapestry таксама дорага на абодвух. Take-Two Interface узыходзячы таксама дорага на абодвух. Verisk Analytics сыходзячы танна, але вельмі танна і трэба чакаць, калі спыніцца гэты поезд уніз. Verisync танна, але таксама трэба яшчэ чакаць, нічога не рабіць. Ventas крыху дарагавата на абодвух таймфреймах, продажаў няма, покупак няма. Эбвю узыходзячы дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, нічога не робім. Аріста узыходзячы дорага на тыднёвым, окей, на дзённым таксама яшчэ нічога не робім. Global Markets узыходзячы тренд. Я уже трымаю гэтую пазіцыю, але хто не трымае, выглядае добра для покупак. На тыднёвым у зоне ценнасці і на дзённым крыху ніжэй. General Electric Aerospace узыходзячы тренд, дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таксама няма покупак. Iron Mountain узыходзячы тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах, таксама ні продажаў, ні покупак няма. Kellanova дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не робім. Lilly and Company. Пачынаецца узыходзячы тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, нічога пака не робім. Ужо дакупляліся. MC Kesson вельмі дорага на тыднёвым, узыходзячы тренд, нічога не робім. Marathon Petroleum таксама куплялі, трымаем. Можна было зачыняць.
па 200, але не зрабіў. Чакаем далей. Зараз крыху дарагавата на тыднёвым, окей, на дзённым. Калі хто жадае, можа паспрабаваць купіць, але не упэўнены. Progressive Corporation. Як можна зразумець, справаздача адбылася в доходах нядобрая, таму падзенне. І гэта праблема. Трэба чакаць яшчэ дальнейшае падзенне і тады дакупляць. Што адбываецца ад Philip Morris. Philip Morris выглядае добра для пакупкі. Яшчэ можа быць карэкцыя некалькі тыдняў, таму трэба пачакаць, але у прынцыпе гэта добрая акцыя, але не на гэтым тыдні. Кванта сервіс дорага, на абоіх таймфреймах заходзячы тренд, нічога не робім. ExxonMobil можна паразважаць. Добавлю у ліст для назірання. Орлі узаходзячы тренд, пачынаецца карэкцыя па MACD, трэба чакаць, але можна купляць па гэтым узроўні, але я пачакаю. Walmart узаходзячы тренд вельмі дорага, на абодвух таймфреймах нічога не робім. Howmet Aerospace узаходзячы тренд дорага на тыднёвым, окей, на дзённым таксама я ўжо трымаю, нічога не робім. Cardinal Health узаходзячы тренд дарагавата на тыднёвым, дарагавата на дзённым, таксама нічога не робім. Southern Company. Тут адбылася сітуацыя, што можна было зачыняць гэтую пазіцыю. В прынцыпе, але можна далей трымаць. Узаходзячы тренд дорага, на абодвух таймфреймах нічога не робім. VV Grainger сыходны тренд. Танна на абодвух таймфреймах можна купляць. Для мяне гэта не вельмі зручна, гэта ўсяго 7-8%. Змяненне цаны гэта нічога. І Kroger Company. Заходзячы тренд. Дорага на нядзельным, а на тыднёвым дорага на дзённым. Таксама ніякіх пакупак продажаў няма. Але калі хтосьці хоча, можна спрабаваць лавіць па 68 прыблізна. Unum Group. Незразумела, што адбываецца. Таксама нічога. Diamond Energy. Сыходзячы тренд, вельмі танна, але чырвоныя свечцы забараняюць усё. І Broadcom, узаходзячы тренд, вельмі дорага на тыднёвым, окей, на дзённым нічога не робім. На гэтым я заканчиваю стрим. Спадзяюся, сягоння было крыху лепей, чым мінулы раз. Усім добрай нядзелі. Таксама плодотворнага наступнага тыдня і да новых сустрэч. Пока-пока.